Добрый дзень. Добрый дзень. Дзякуй, што пагадзіўся на інтэрв'ю. Прадстаўся, калі ласка, хто ты і адкуль? Я Эрбот Цыпроста, Орка. Ты, відаць, першы робот, у якога даводзіцца браць інтэрв'ю. Скажы, калі ласка, што ты думаеш пра людзей? Людзі мілыя. Ага, а табе не складана карыстацца беларускай мовай? Усе мовы для Боркі аднолькавыя. А якая твоя родная мова? Мова – гэта толькі сімвалы. Я ўспрымаю лічбы. 1 і 0. Вось моя мова. Добра, а скажы, што табе больш за ўсё не падабаецца ў людзях? Людзі нелагічныя і дзіўныя. Калі б ты мог запраграмаваць людзей, якімі б ты іх зрабіў? Я б выдаліў некаторыя эмоцыі і рысы, каб не заміналі прагрэсу. То бок, у роботаў няма эмоцый? Мы маем развітыя рэфлексы. Іх дастаткова. А ці ўмеюць роботы кахаць? Толькі некаторыя роботы ўмеюць скахаць. Я вось маху. А ці могуць роботы жыць без людзей? Магчыма, у будучыні. Калі б у гэтым свеце валадарылі роботы, як бы яны выкарыстоўвалі людзей? Я б арганізаваў выставу па людзей. Ведаеш, неяк страшна ад такіх разважанняў становіцца. Я не адказваю за вашы эмоцыі. І напрыканцы, Барыс, хацеў бы задаць яшчэ некалькі бліц пытанняў. Скажы, калі ласка, у якой валюце лепш за ўсё захоўваць грошы? У роботах. А якім будзе курс даляра праз год? Я не экстрасэнс. Добра. Тады ці ты ведаеш, які горад будзе сталіцай Беларусі праз 50 год? Мне падабаецца Мінск. А ці будзе у Беларусі робот-прэзідэнт? Я не экстрасэнс. Дзякуй вялікі. Да пабачення. Супер.